У Беларусі збіраюцца апраменьваць харчовыя прадукты радыяцыяй. Дзеля іх стэрылізацыі пра правядзенне адпаведных эксперыментаў паведаміў дырэктар інстытута энергетычных і ядравых даследаванняў Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі Андрэй Кузьмін. Кузьмін даводзіць, што такі метад апрацоўвання абсалютна бяспечны, ды, маўляў, дае 100% стэрыльнасць, што немагчыма дасягнуць іншымі спосабамі. Радыяцыйнае ж апраменьванне забівае патагены і не пакідае слядоў у адрозненне ад той жа хіміі, настойвае ён. Аднак ранейшыя эксперыменты з харчамі фіксуюць, што апраменьванне пакідае тыя ж сляды, што і хімічнае апрацоўванне. Падчас радыяцыйнага ўздзеяння ўтвараецца мноства так званых свабодных радыкалаў, ад якіх жывыя арганізмы хутчэй старэюць, у горшы бок змяняецца смак прадуктаў. Акрамя таго, спажыванне такіх харчоў можа прывесці да ракавых новаўтварэнняў. Ужо зараз з намі на сувязі Сергей Басараб, хімік і незалежны навуковец. Спадар Сергей, вітаю вас. Вітання. Вось у артыкуле на нашай ніве, у выданні «Наша ніва» вы сказалі, што гэта вельмі небяспечна для здароўя людзей апраменьванне харчовых прадуктаў радыяцыяй, і дасталі крышку крытыкі на свой адрас. Аднак чаму вы так лічыце? Ну, я б не сказаў, што гэта так вельмі небяспечна менавіта для чалавека, ужо вось як канцэрагены тыя ж, якісьці хімічныя рэчывы. Ну, як вы слушна заўважылі, што асноўнае ўздзеянне гэта змены смака, колеру нейкіх там арганалептычных якасцей прадуктаў. Вось. І гэта па-першае. А па-другое, радыяцыйная дэструкцыя пакунка. Ну, усе гэтыя прадукты, вось як той дырэктар казаў пра каўбасы, яны ж як бы упаковваюцца ў нейкія сінтэтычныя такія пакункі. І вось пры вялізных магутнасцях радыяцыі гэта сінтэтыка, палімеры, яны пачынаюць разбурацца. Разбураецца іх структура, яны альбо становятся более высокомолекулярными, альбо менее молекулярными, ну, то бок низкомолекулярными. Деструкция. Вось. І падчас этой деструкции можа атрымлівацца вялізная колькасць таких прамежкавых злучэнняў, у тым ліку і таксічных. Таму, напрыклад, у ЗША там не толькі вялізная ўвага надаецца прадуктам, якія апрацоўваюцца, а вялізная ўвага надаецца і таму, што гэтых прадукты, ну, што іх пакуюць. Там таксама атрымоўваецца, што матэрыялы для пакункаў павінны праходзіць сертыфікацыю, павінны правярацца вельмі доўга і сертыфікавацца менавіта на радыяцыйную апрацоўку. Вось. Таму як бы гэта вельмі непростая такая справа, і як вось я і казаў у сваім інтэрв'ю, у асноўным, ну, дакладна, большасць краін можа выкарыстоўваць менавіта апрацоўку радыяцыйнай, так званую радыцызацыю ці радапертызацыю, ці радурызацыю, там як бы некалькі накірункаў ёсць. У асноўным выкарыстоўваюць для тых аб'ектаў харчовых, якія амаль не ўтрымліваюць вільгаць, якія ўтрымліваюць мінімальную колькасць вады. Гэта спецыі, нейкія сушаная гародніна, сушаныя травы і вось штосьці кшталту гэтага. Адпаведна, садавіна, гародніна сюды не будуць падпадаць, бо яны, наадварот, шмат утрымліваюць вады. Ну так, гэта вось па-першае. Па-другое, тут як бы справа ў тым, што гэты метад стэрылізацыі, ён выкарыстоўваецца, як вось вы слушна заўважылі, там, дзе іншыя метады не спрацоўваюць. Вось я прывяду такі прыклад. Напрыклад, радурызацыя, ну, гэта адзін з варыянтаў як бы апраменьвання харчовага, вось, выкарыстоўваецца для таго, каб забіць
ленточных ці круглых чарвей у мясе, так званых трихінел. Это вельмі небяспечная рэч, як бы і іншымі спосабамі іх знішчыць немагчыма, толькі радыяцыйна. Вось, ці апрацаваць, напрыклад, ад сальманелы, якая можа быць дзесьці там унутры прадукта. Вось, ці забіць, напрыклад, нейкія патагены, грыбы, споры, як бы іх знішчыць. Ну, карацей, радыяцыйная апрацоўка выкарыстоўваецца там, дзе іншыя метады спрацаваць не могуць. А не проста вось там взялі нейкую каўбасу і як бы яе апрацавалі. Ну, гэта, як я казаў, глупства. Спадар Такога Сергей, я нідзе спадар Сергей, вось у сваю чаргу харчовы тэхнолаг Вольга Костнікава кажа, што радурызацыя выкарыстоўваецца ў свеце вось каля 60 гадоў ужо. Яе бяспеку прызналі такія міжнародныя арганізацыі, як Міжнароднае агенцтва па атамнай энергіі, Агенцтва па ахове навакольнага асяроддзя, Упраўленне па кантролю за прадуктамі харчавання ЗША, пра што мы з вами ўжо ўзгадывалі. Я прапаную паслухаць вось ейнае меркаванне і пасля вярнуцца да нашай размовы. Ионизирующее излучение заканчивается, оно не накапливается, продукт не фонит. Это то же самое, как если посветить на какой-то предмет фонариком, а потом выключить фонарик, этот предмет не будет светиться. Ионизирующее излучение работает по такому же принципу. В камере у нас есть достаточно большой массив исследований по поводу того, как влияют ионизирующие продукты на человека. Они не показали каких-то рисков. То есть в теории, в принципе, все может вызывать рак. Все канцерогенно, в том числе и солнечный свет, алкоголь. Это, в частности, обработка зерна, круп, специй, трав, всего того, что может испортиться, где могут жить жучки, могут жить патогены. Периодически обрабатывают тропические фрукты, которые мы везем из одной страны в другую, чтобы не перевести, например, какого-нибудь малярийного комара, вызывающего лихорадку денге. И так мы можем еще снизить потери урожая, чтобы наш урожай не испортился. Спадар Сергей, то атрымоўваецца, што беларусам трэба быць уважлівымі, так? Як яны могуць зразумець, што вось дадзеныя прадукты, якія прадаюцца ў краме, яны апрацаваныя радыяцыяй, і ці могуць яны канкрэтна ведаць, вось які з гэтых харчоў, якія яны набываюць, прайшлі праз такую стэрылізацыю? Ну, па-першае, па міжнародным нормам кожны прадукт, які праходзіць радурызацыю, павінен маць на сабе лагатып, такі зялёнага колеру кружочак. Ось можна напісаць проста у гугле, напісаць радурызацыя лагатып, і ён як бы пакажа, што там за знак, ён павінен быць абавязкова на ўсіх прадуктах, якія апрацоўваюцца. Вось. Вось як спадарыня перада мной слушна заўважыла, што так радурызацыю прызналі ў 60-х гадах яшчэ бяспечнай, ёй апрацоўвалі ежу для касманаўтаў, але тут справа ў тым, што давайте глядзець, што менавіта прызналі. Калі спадарыня адчыніць дакументы з амерыканскую FDA і пачытае, што яны раяць апрацоўваць, то там будзе напісана менавіта вось тое, што як бы я казаў. Гарэхі, травы, спецыі і ці мяса вось ад трихінелёза. То бок гэта такія больш утылітарныя, дарэчы, рэчы. Гэта не ўсё тое, што мы бачым дзесьці там на нашых рынках ці ў нашых магазинах, там малако, творог ці нейкія гародніну, садавіну. Гародніну, садавіну там напэўна, толькі ў Бразіліі можна апрацоўваць. Так што вот я параю спадарыне болей дакладна пачытаць нарматывы і паглядзець, што раіцца менавіта апрацоўваць. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову, спадар Сергей. Сергей Басараб, хімік і незалежны навуковец, быў маім і спадарства госцем.